wypełniaj wolę Boga jedyną i zanieś nam swój uśmiech i serce, gdzie czesno płyną łzy. Tak jak Maryja i Józef, wypełniaj wolę Boga jedyną i zanieś nam swój uśmiech i serce, gdzie czesno płyną łzy. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Radujmy się w Panu w uroczystość apostołów Piotra i Pawła, którzy własną krwią urzeźnili Kościół, pili kielich pański i stali się przyjaciółmi Boga. Гэтымі словамі антыфону на ўваход, дарагія браты і сёстры, распачынаем святую імшу, калі касцёл маці абходзіць урачыстасць двух вялікіх апосталаў, апостала Пятра і апостала Паўла. Нягледзячы на тое, што яны былі вельмі рознымі паходжаннямі, рознымі пакліканнямі, рознымі сацыяльнымі значэннямі. Але гэта ўсе, скажем так, адрозненні між імі, яны ім не памяшалі, каб з'яднацца з Езусам Христом, той, які іх аб'яднаў, той, які іх паклікаў, каб яны засведчылі пра тое, што ён сапраўдны Месія, які прыйшоў на гэты свет, каб збавіць нас дзеля нашага збаўлення. Таму таксама сёння асаблівы дзень молімся за Пятра нашага часа, папу рымскага Льва XIV, каб праз заступніцтва святых апосталаў ён мужна кіраваў гэтай лоддзю
Пятроўска, якая касцёла, каб таксама ён мужна сведчыў пра Езуса Эўхарыстычнага, які любіць кожнага з нас. Таксама маем сёння вялікую радасць на аднаго нашага парафіяніна і хрысціяніна стане болей. Таму, дарагія бацькі, пытаюся вас, якое імя вы выбралі для свайго дзіцяці. Чаго вы просіце касцёл Божы для Максімільяна? Просячы хросту, дарагія бацькі, для вашага дзіцяці, ці усведамляеце вы, што прымаеце на сябе абавязак выхоўваць яго ў веры, каб, захоўваючы Божыя запаведзі, яно любіла Бога і бліжняга, як нас навучыў Езус Христус? А вы, хростныя, ці гатовы дапамагаць бацькам гэтага дзіцяці выконваць іх абавязак? Максімільян, хрысціянская супольнасць прымае цябе з вялікай радасцю. Ад яе імя я пазначу цябе знакам крыжа, а пасля мяне гэтым жа знакам Хрыстазбаўцы цябе пазначаць бацькі і хростныя. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który płacisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który płacisz grzechy świata, przybłaganie nasze. który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest święty, Tylko Tyś jest Twoje, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste. z Duchem Świętym w chwale Boga Ojca. Гэтую ахвяру і мшы адпраўляю за святой памяці Зыгмута Глыбоцкага, каб Пан Бог прыняў яго ў сваё валадарства нябеснае. Módlmy się. Boże, Ty nam dałeś dzień świętej radości w uroczystość apostołów Piotra i Pawła. Spraw, aby Twój Kościół wiernie zachował naukę apostołów, od których otrzymał zadatek wiary, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Чытанне дзеяў апосталаў. У тыя дні кароль Ірад пачаў пераследаваць некаторых людзей з касцёла. Забіў Якуба, брата Яна, мячом. А калі ўбачыў, што гэта спадабалася юдэям, схапіў таксама і Пятра. А былі дні праснакоў, і, затрымаўшы яго, пасадзіў у цямніцу і загадаў 4 чацвёркам жаўнераў вартаваць яго, маючы намер пасля Пасхі выдаць яго народу. Так Пятра вартавалі ў цямніцы, а касцёл рупліва маліўся за яго да Бога. У тую ноч, калі Ірад хацеў выдаць яго, той спаў паміж 2 жаўнерамі, скаваны падвойнымі ланцугамі, і ахоўнікі каля брамы вартавалі цямніцу. І вось анёл Пана з'явіўся перад ім, і святло зазяла ў цямніцы. Штурхнуўшы Пятра ў бок, разбудзіў яго і сказаў:
устань хутчэй, і ланцугі апалі з рук ягоных. І сказаў яму анёл: падперажыся і завяжы свае сандалі. І зрабіў так. Пасля кажа яму: адзень плашч свой і ідзі за мною. Калі выйшаў, пайшоў следам за ім, не ведаючы, ці праўдзівае тое, што робіць анёл. Думаў жа, што гэта з'ява. Мінуўшы першую і другую варту, яны падышлі да жалезнай брамы, што вяла ў горад, якая сама адчынілася перад імі. Выйшаўшы, яны прайшлі адну вуліцу, і раптам анёл пакінуў яго. Тады Пётр, апамятаўшы, сказаў: цяпер сапраўды ведаю, што пан паслаў анёла свайго і ўратаваў мяне ад рукі Ірада і ад усяго, чаго чакаў народ юдэйскі. Гэта слова Божае. От wszelkiej trwogi Pan Bóg mnie wyzwolił. Od wszelkiej trwogi Pan Bóg mnie wyzwolił. Będę błogosławił Pana po wieczne czasy. Jego chwała będzie zawsze na moich ustach. Dusza moja chluba się Panem. Niech słyszą to pokorni i niech się weselią. Od wszelkiej trwogi Pan Bóg mnie wyzwolił. Wyslawiajcie razem ze mną Pana, wspólnie wywyższajmy Jego imię. Szukałem pomocy Pana, a On mnie wysłuchał i wyzwolił od wszelkiej trwogi. Od wszelkiej trwogi Pan Bóg mnie wyzwolił. Spójrzcie na Niego, a rozprącie się radością. Oblicza wasze nie zapłoną wstydem. Oto biedak zawołał i Pan go usłyszał i uwolnił od wszelkiego ucisku. Od wszelkiej trwogi Pan Bóg mnie wyzwolił. Anioł Pański otacza szańcem bogobojnych, aby ich ocalić. Skosztujcie i zobaczcie, jak Pan jest dobry. Szczęśliwy człowiek, który znajduje w nim ucieczkę. Od wszelkiej trwogi Pan Bóg mnie wyzwolił. Читання другого послання святого апостола Павла до Тимофея. Умілаваны, я ўжо проліваюся, як ахвяра, і настаў час майго адыходу. У добрай барацьбе я змагаўся, бег скончыў, веру захаваў. Нарэшце рыхтуецца мне вянок справядлівасці, які дасць мне Пан, справядлівы суддзя, у дзень той. І не толькі мне, але ўсім, хто палюбіў яго аб'яўленне. Пан з'явіўся мне і ўмілаваў мяне, каб праз мяне здзейснілася прапаведанне і каб пачулі ўсе язычнікі і каб пазбег я ільвінай пашчы. Уратуе мне Пан ад кожнай ліхой справы і захавае мяне да свайго нябеснага валадарства. Таму слава на векі вякоў. Амэн. Гэта слова Божае. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ты
Христос Пьотеро пока, і на тею поце збудуємо костюл, а брами пекельнику не пшимогон. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Macwieja. Chwała Tobie, Panie. У те дні прийшов Єсус у межі Цезареї Філіпової і питався у своїх вучнів, кажучи їм, ким люди лічать Сина Чоловічого? Яни ж отказали, Яном Хрестителем, другие ж Іллею, а інші Єремії одним з пророків. І він каже їм, а ви ким лічите мене? Симон Петр отказав, ти Христос, Син Бога Живого. Тоді Єсус сказав йому отказ, щасливий ти, Симоне, син Йонови, бо не тіло і кров відкрили тобі гета, але Отець мой, який у небесах. І я кажу тобі, що ти Петр, скала, і на этой скале я побудую костел мой, і брами пекельные не перемогут його, і дам тобі ключи Владарства Небесного, і що зв'яжеш на землі, то и будет связано у небе, а что развяжешь на земле, то и будет развязано у небе. Это слово Пана. Chwała Tobie, Chryste. Умиловану Христе Пану, брати і сестри, урочистость, яку ми сьогодні переживаємо святих апостолів Петра і Павла, так само пригадає нам їхній великий уклад у розвитті Костьола. І так само цей уклад ми можемо порівняти з ролью легких у чоловічому тілі. Пан Бог створив нас так, щоб у нас було два легкі, які взаємодействують для необхідного здорового нашого життя. Так само і подобно з Петром і Павлом, два учні Єсуса, але вони вельми різні історії покликані і різні історії життя, але одна місія для Костьола. Першим, хто зустрів Єсуса і повірив, був Петр. Єсус покликав його з його праці рибака. Тоді, після цього, він став рибаком людей. І заслуги Петра у тим, що він перший серед апостолів признав Єсуса як Месія. З текстів літургічних із Євангелія ми добре відаємо, що Петр, апостол, він був чоловіком таким вельми узривним характером. У його так само були свої слабості, напевно, злі схильності. У пориві емоцій так само він поклявся вірності Єсусу. Але, на жаль, прийшов час, прийшла хвилина, і запів півень. І у тую ж ніч він тройче одрекся від Єсуса. На щастя, він ніколи не сумнівався у Божій милосердності. Він навіть горько заплакав і прийняв пробачення Єсуса
якое здзейсніў Езус для яго ў сваім сэрцы. Пасля ўваскрасення ён тройчы прызнаваўся у сваёй любові і адданасці місіі. Ён быў верным да канца свайго жыцця, якое аддаў як мучанік за веру. Безумоўна, смерць Пятра, яна таксама была, як і ўсіх апосталаў, мучаніцкай. І нават перад смерцю ён сам сказаў, што ён недастойны паміраць, як паміраў яго Месія. Таму яго укрыжавалі низ галавою. Шлях апостала Паўла быў іншым. Ён быў адукаваным фарысеем, лічыў сябе за вельмі рэлігійнага чалавека. Ён выконваў старазапаветны закон, дасканала ведаў Святое Пісанне, і ён быў настолькі перакананы ў каштоўнасці старога закону, што дыхаў нянавісцю на першых хрысціянаў. Менавіта ён распачаў катаваць і вязніць першых хрысціянаў. З-за яго рукі паявіліся першыя хрысціянскія мучанікі. Аднак у яго жыцці здарылася нешта тое, чаго ён сам ніколі не мог бы спланаваць. Па дарозе ў Дамаск ён атрымаў адкрыццё ад Бога. Езус асабіста запрасіў яго, каб ён пайшоў за ім. Саул страціў зрок. І гэта такая сімвалічная падзея, бо раней ён меў толькі фізічны гэты зрок, які ён мог бачыць. І, на жаль, праз гэта, праз прызму ўсяго, ён так і не смог бы распазнаць у Езусе адзінага збаўцу і Пана нашага. Калі ён страціўшы зрок, ён толькі тады паверыў. Ён тады толькі ахрысціўся, ён тады атрымаў дар Духа Святога. Безумоўна, па-людскі кажучы, спачатку яму было вельмі цяжка і нялёгка, бо хрысціянская супольнасць не хацела яго прымаць, не хацела верыць у тое, што ён навярнуўся. Толькі праз некалькі гадоў, калі ён паказаў сваю рашучасць, што ўсё ж такі яго навяртанне было, скажем так, такім непавярхоўным, яго прынялі старэйшыны касцёла. Ён тады сустрэўся з Пятром у Іерусаліме і таксама быў ім прыняты. Павел вельмі добра зразумеў сваё пакліканне быць місіянерам да язычнікаў. Ён шмат падарожнічаў, пісаў лісты, безумоўна, заснованыя да розных абшчын і груп людзей. Нёс гэтую добрую навіну. Безумоўна, таксама памёр пакутніцкай смерцю праз адсячэнне галавы. Мае дарагія браты і сёстры, нягледзячы на тое, што з года ў год адныя і тыя ж святы, адна і то Слова Божае, адно і тое ж Евангелля, але кожнага году мы з вамі можам штосьці новае для сябе адкрыць і таксама прыняць у сваё сэрца, каб гэта паспрыяла для ўзроста нас духоўна. Жыццё Пятра і Паўла, нягледзячы на то, як я казаў тое, што яны былі зусім рознымі,
рознымі характарамі, рознымі тэмпераментамі, розныя жыццёвым статусам да таго, як яны пайшлі за Езусам. Але іх аб'ядноўвае вера. І, безумоўна, менавіта сёння яшчэ раз мы сябе прыпамінаем, што мы можам у гэтых двух святых апосталаў сёння навучыцца. Апостал Пётр паказвае нам перад усім, што вера – гэта шлях паступовага росту, што вера, яна расце і павінна ўзрастаць у нас саміх. Безумоўна, да гэтага мы павінны прыкласці свае рукі, каб наша вера, яна была не пахаваная, а каб яна ўзрастала. Бо Езус, нам здаецца тое, што Ён толькі прыходзіць тады, калі я малюся, ці тады, калі я прыходжу на святую імшу. Але Езус, як Месія, Ён прыходзіць штодня і штохвіліны. Ён прыходзіць у наше паўсяднёўнае жыццё, прыходзіць у нашу штодзённую жизнь і заклікае нас быць ягонымі вучнямі. Бо калі я веру, калі я прызнаю тое, што Езус – гэта мой збаўца, гэта сапраўдны Сын Божы, то і моя праца, і мае адносіны ў сям'і, адносіны на працы, і перш за ўсё мае адносіны з Богам і іншым чалавекам, яны, безумоўна, будуць змяняцца на лепшае. І перад усім мы можам пазнаць сапраўдную, скажем так, мэту і план Пана Бога адносна кожнага з нас. Павел з іншага боку вучыць нас таго, што мы можам быць рэлігійнымі людзьмі, маліцца, клапаціцца пра чысціню веры, перадачы веры, дэпазіту гэтай веры іншым пакаленням, але, на жаль, мы ва ўсім гэтым можам згубіць любоў да Бога, да Езуса і да нашага бліжняга. Бо да свайго навяртання Павел жыў як тыповы фарысей, бо звесткі гістарычныя паказваюць і распавядаюць нам пра тое, што Павел меў, скажем так, такое перакананне, што чым больш ён закатуе і увязніць хрысціянаў, тым больш Бог будзе яго любіць і Бог будзе яго благаслаўляць на ягоным шляху зямным. Але пасля таго, як Езус усё ж такі адкрыў яму вочы, яго сэрца, то ён, безумоўна, змяніў сваё перакананне. Так, мае дарагія браты і сёстры, бывае з намі. Самі добра ведаем, што ходзім часам да касцёла, молімся, выконваем Божыя наказы, касцёльныя запаведзі. Але ў сваім сэрцы мы любім толькі саміх сябе. У нашым сэрцы няма любові да бліжняга і перад усім да Пана Бога. Таму, дарагія браты і сёстры, няхай кожны з нас у сваім сэрцы адкажа на простае пытанне, якое сёння мы пачулі у сённяшнім Евангеліі, калі Езус Хрыстос пытаўся ў сваіх вучняў,
Кім ви лічыце мяне? Амен. Дорогие браты и сестры, просим нашего Пана Иисуса Христа быть милосердным до гэтага дзіцяці, якое прыме ласку хросту, да яго бацькоў хросных і ўсіх ахрышчаных. Молімся да Пана, каб гэтае дзіця праз хрост стала усынаўлёным дзіцём Божым. Цябе просім. Молімся да Пана, каб як парастак прывіты да сапраўднай вінаграднай лазы, праз сваю веру яно стала дасканалым вучнем Христа. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся да Пана, каб, выконваючы запаведзі Христа, яно захоўвала заўсёды ягоныя запаведзі і адважна любіла і абвяшчала Евангелля. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся да Пана, каб пра аднаўленне ласкі Христа Збаўцы яно атрымала ў спадчыну жыццё вечнае. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся да Пана, каб мы тут прысутныя дапамагалі гэтаму дзіцяці сведчыць сваёй верай. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Святая Марыя, Маці Божая, Молися за нас. святый Яне Хрестителю, Молися за нас. святый Юзефе, Молися за нас. святые Петра и Пауле, Молитесь за нас. святый Максимilian, Молися за нас. святый Михаил Архангеле, Молися за нас. все святые Божия, Молитесь за нас. усемогутный вечный Боже, Ты послал у свет своего Сына, каб ён адхіліў моц сатаны, духа няправеднасці, ад чалавека вызваленага з цемры, перанёс у цудоўнае валадарства Твайго святла. Пакорна молім Цябе, каб Ты, вызваліўшы гэтае дзіця ад першароднага граху, учыніў яго святыняй Тваёй велічы і месцам прабывання Духа Святога, праз Христа Пана нашага. Amen. Няхай абараняе моц Христа Збаўцы, Цябе, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Amen. Дорогие браты и сестры, вы ведаете, что праз таямніцу вады Бог адарыў вернікаў паўнатою свайго жыцця. Таму скіруем да яго нашыя думкі і аднадушна молімся, каб з гэтай крыніцы ён пажадаў праліць сваю ласку на гэтае выбранае дзіця. Наваскавейшы Ойча, Ты учыніў, што з крыніцы хросту забруіла ў нас новае жыццё Тваіх дзяцей. Хвала Табе навекі, хвала Табе навекі. Божа, Ты ўсіх ахрышчаных з вады і Духа Святога яднаеш у Тваім Сыне Езусе Христе, каб былі адным народам. Хвала Табе навекі. Божа, Ты праз Духа Тваёй любові, якога уліў у наше сэрцы, вызваляеш нас, каб мы радаваліся ў Тваім супакоі. Хвала Табе навекі. Божа, Ты выбіраеш ахрышчаных, каб яны з радасцю абвяшчалі ўсім народам Евангелие Христа Твайго Сына. Хвала Табе навекі. Праз таямніцу гэтай асвечанай вады спашлі ласку духоўнага адраджэння Твайму слузе Максимiliaну, які у веры Касцёла Ты паклікаў да Христа, каб ён меў жыццё вечнае, праз Христа Пана нашага. Дарагія бацькі і хросныя, праз сакрамент хросту прынесены Вамі дзіця атрымае дар жыцця, любові, новае жыццё з вады Духа Святога. Старайцеся выхоўваць яго ў веры так,
каб гэтае боскае жыццё было захаванае ад заразы граху і магло няспынна ўзрастаць у вашым дзіцяці. Калі ж вы, кіраваныя вашай верай, гатовыя прыняць на сябе гэты абавязак, то, узгадваючы свой уласны хрост, адрачыцеся ад граху і вызнайце веру ў Езуса Хрыста, бо гэта вера Касцёла, у якой прыме хрост вашае дзіця. Ці выракаецеся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Выракаемся. Ці выракаецеся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі? Выракаемся. Ці выракаецеся сатаны галоўнай прычыны граху? Выракаемся. А цяпер ці верыце? Ці верыце ў Бога Отца Усемагутнага, стварыцеля неба і зямлі? Верым. Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінароднага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Верым. Ці верыце ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Гэта наша вера, гэта вера Касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. Ці хочаце, каб Максіміліян прыняў хрост у веры Касцёла, якую мы ўсе разам з вамі толькі што вызналі? Максимилиан, я тебя крещу в имя Отца и Сына и Духа Святого. Слава Отцу и Сынові и Духові Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Усемагутны Бог, Айцец Пана нашага Езуса Хрыста, які вызваліў цябе ад граху і адрадзіў з вады і Духа Святога, сам намашчае цябе хрызмам збаўлення, каб ты, далучаны да яго народа, прабываў у Хрысце, святару прароку і валадару на жыццё вечнае. Амен. Максимилиан, ты стаў новым стварэннем і апрануўся ў Хрыста. Няхай гэтае белае адзенне будзе для цябе знакам годнасці дзіцяці Божага. З дапамогаю слова і прыкладу блізкіх нясе незабруджанай у жыццё вечнае. Примите святло Христа. Все беремся правой рукой. Вам, бацькі і хросныя, давяраецца падтрымліваць гэтае святло, каб ваше дзіця, светленае Христо, заўсёды паводзіла сябе к дзіця святла і, трываючы ў веры, магло выйсці насустрач прыходзячаму Пану разам з усімі святымі ў небе. Вы, ахрышчаныя ў Хрысце, у Христа прануліся. Аллилуйя, аллилуйя. Гасім свечку і садзімся на месца. Хвалим Тебе, Пане, и
Módlcie, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Wszechmogący Boże, niech modlitwa apostołów towarzyszy darom, które Tobie składamy i spraw, abyśmy zewnętrznym oddaniem uczestniczyli w tej ofierze przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim Górę serca. wznosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to jest sprawiedliwe. Zaprawdę godne to jest sprawiedliwe, a dla nas zbawienne, byśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali, Panie Ojcze Niebieski, Wszechmogący, miłosierny Boże, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Ty nam pozwalasz z radością oddawać cześć świętym apostołom Piotrowi i Pawłowi. Piotr pierwszy wyznał wiarę w Chrystusa i z nawróconych Izraelitów założył pierwszy Kościół. Paweł otrzymał łaskę jasnego rozumienia prawd wiary i stał się nauczycielem narodów pogańskich. Obdarzeni różnymi darami zgromadzili w jednym Kościele wyznawców Chrystusa i zjednoczeni w chwale niebieskiej wspólnie odbierają cześć na ziemi. Dlatego z aniołami, wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie razem z nimi wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna, hosanna, hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna, hosanna, hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Dlatego stajemy przed Tobą zjednoczeni z całym Kościołem. Uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć Ty dary mocą Twojego Ducha, wystały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedźcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj, Boże, o nowo ochrzczonym, który dzisiaj przez chrzest został włączony do Twojego ludu, aby z wiarą i odwagą szedł za Twoim Synem Jezusem Chrystusem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem i Oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętym Michałem Archaniołem, ze świętymi apostołami Piotrem i Pawłem, ze świętym Maksymilianem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Nazywamy się dziećmi Bożymi i nimi jesteśmy, dlatego ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo, potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. Z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, oddasz nas spokojem. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, aby przyszedł do mnie, albowiem tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Bądź błogosławiony,
wiekuisty Boże, za niezmierną miłość, którą stworzył świat. Wielbimy Ciebie w tym sakramencie, hołd Ci składamy, dar naszych serc. Bądź błogosławione wieczne słowo Ojca, które swoim przyjściem oświeciłeś świat. Wielbimy Ciebie. Bądź błogosławiony, boski Zbawicielu, który męką zmyłeś ogrom ludzkich win. Wielbimy Ciebie. Wielbimy Ciebie. Dobry, Ty joś dobry, Waladari nasz Pan, Ty joś dobry. Dobry, Ty joś dobry. Mocny, mocny, Ty joś mocny, Waladari nasz Pan, Ty joś mocny, mocny, Ty joś mocny. Szczodry, szczodry, Ty joś szczodry, Waladari nasz Pan, Ty joś szczodry, szczodry, Ty joś szczodry, Waladari nasz Pan, chwała Tobie. Mudry, mudry, Ty joś mudry, Waladari nasz Pan, Ty joś mudry, mudry, Ty joś mudry, Waladari nasz Pan, chwała Tobie. Wieczny, wieczny, Ty joś wieczny. Wieczny, Ty joś wieczny, Waladari nasz Pan, chwała Tobie. Dobry,
добрым, Ты есть добрым. Módlmy się. Boże, Ty nas pokrzepiłeś Najświętszym sakramentem. Spraw, abyśmy żyli w Kościele jak pierwsze chrześcijanie, trwając w łamaniu chleba i nauce apostołów, a utwierdzeni w miłości stanowili jedno serce, jedną duszę. Przez Chrystusa Pana naszego. Паслухаем парафіяльны аб'явы сёння урачыста святых апосталаў Пятра і Паўла. На гэтым тыдні літургіі адзначаем у чацвер свята святога Тамаша апостала. На гэтым тыдні ў першы чацвер месяца раніцай наведаем хворых, адрас якіх можна запісаць у канцылярыі. Увечары адбудзецца святая імша па кліканнях да святарства і манаскага жыцця. Таксама у чацвер, як заўсёды, святая гадзіна з 23:00 да поўначы. Таксама на гэтым тыдні прыпадае першая пятніца месяца. Спавядаем за паўгадзіны да святой імшы. Першая субота месяца на гэтым тыдні запрашаем членаў жывога ружанца на штомесячную малітоўную сустрэчу. Наступная нядзеля, першая нядзеля месяца адарацыйная, пасля святой імшы ў 8 гадзін магчымасць адарацыі на свяцейшага сакрамента, пасля святой імшы ў 10 гадзін эўхарыстычная працэсія. Наступную нядзелю адбудзе святая імша ў капліцы ў гародніках у 14 гадзін. Пятніцу і суботу адбудуцца ўрачыстасць Найсвяцейшай Панны Марыі, каралевы Беларусі ў Буцлаве. В парафіяльным кіоску можна набыць чарговы нумар газеты «Слова жыцця». Дзякуем за ахвяраванне на ўтрыманне нашага касцёла і парафіі. Панядзелак увечары святая імша за ахвярадаўцаў гэтага месяца. Сённяшнія ахвяры прызначаны на патрэбы апостальскай сталіцы. Да сакраменту сужанства рыхтуюцца Сергей Падгайскі з Баранцаў, Ангеліна Рагінская, Зашмян, вуліца Заходняя, таксама Вадзім Траймак, Зашмян, вуліца Снядэцкая, Мілана Зубель, Жупран, вуліца Міра. Той, хто ведае пра якія-небудзь перашкоды паміж гэтымі асобамі, абавязаны паведаміць мясцовым душпастырам. На мінулым тыдні дайшлі вечнасць нашыя парафіяне. Владимир Гарлукович, 58 гадоў, Ян Чакалоўскі, 58 гадоў і Людмила Овсюкевич, 74 гады. Вечны адпочынак рачым даць Пане. Światłość wieku ista, niech im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Вечны адпочынак рачым даць Пане. A światłość wieku ista, niech im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Вечны адпочынак рачым даць Пане. A światłość wieku ista, niech im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Даверно распачаты тыдзень у нашу парафію Маці Божай Яснагурскай. Памолімся за святароў, звязаных з нашай парафіяй, паходжаннем або паслугай, за ўсіх сённяшніх імянюнікаў, асабліва за наша ксяндза Паўла, а таксама за Владыслава і Ладу Гарлукович, які ўчора ў нашым касцёле заключылі сакраментальны сужанскі саюз, таксама за новаахрышчанага Максіміляна, яго бацькоў і хросных. Под Твоje obrony. Czekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddamy. Maryjo Pani Jasnogórska, Módl się za nami. Maryjo Pani Jasnogórska, Módl się za nami. Maryjo Pani Jasnogórska. Módl się za nami. Na гэты тыдзень прымем Божае благословение, а пасля запрашаем на благословение дзяцей. Сёння мы в костёл прыйшлі, каб праславіць Бога, а яшчэ павіншаваць святара нам дарагога. Паважаны ксёндз Павел, мы жадаем вам здароўя, каб на ўсё хапала сіл, каб меней клопатаў вас устракала, ды кожны дзень шчаслівым быў. Дароў Божых шчыра просім, у малітве помнім вас, няхай апека Маці Божай сустракае ў кожны час. Няхай Бог аберагае ад зла, хваробы і бяды, ды рады служэння пасылае яшчэ на доўгія гады. Шчасці Божа!
100 lat, nie żyje, żyje nam. Jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Дякуємо Пану Богу і так само дякую вам, дорогі парафіяні, за вашу молитву, за вашу пам'ять і перед усім за те, що ви єсть, за те, що ви не стісняєтесь показати свою віру публічно. Дякую ще раз. Приймімо Боже благословення. Пан з вами. i z duchem Twoim. Pan Bóg, всемогутный, який праздник народження Своего Сына в часе наповнив весь світ радостю, нехай благословить гете новохрещене дитя, каб яно усім було подобним до Христа. Amen. Пан Бог, всемогутный, який дає дар життя на землі і у небі, нехай ласкаво благословить батьку і маті гетого дитяті, каб так, як тепер дякую за отримане потомство, і вони завсюди були удячні Богу разом со своїм дитям. Amen. Пан Бог, всемогутний, який одрадив нас з води Духа Святого до вічного життя, нехай щодро благословить гетих вірних своїх, каб яни завсюди і усюди утворали живу і єдно з усім народом Божим. Нехай усіх тут присутних юнадори своїм супокоєм. Amen. Нехай благословить Бог всемогутний, Отець і Син і Дух Святий. Amen. Ідіть у супокої Христа. Bogu niech będą dzięki. Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy nasz Bог. Ciebie прославляем i psalmy i śpiewajem, bo Ty najwyższejszy nasz Bог. Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy nasz Bог. Ciebie прославляем i psalmy i śpiewajem, bo Ty najwyższejszy nasz Bog. Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy nasz Bог. Ciebie прославляем i psalmy i śpiewajem, bo Ty najwyższejszy nasz Bog. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna,
Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpocznienie racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niech mu świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niech mu świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.